Змітрок Бядуля, «Зямля». Дорага кожнаму чалавеку зямля родная, которая дала яму жыццё і гадавала яго, яго бацьку, і дзеда, і прашчура, і ўвесь народ свой. Ой, як дорага! Ён ёй малітвы гаворыць, ён ёй песні пяе разам з птушкамі, з лесам, з ручайком. Як поўныя зярняткі на тлустай раллі, у душы кожнага разрастаецца міласць да края свайго. І так найдаражэйшы скарб, як гняздо шчасця, перадаецца ад пакалення ў пакаленне. Часам гэтак чалавек зямлі сваёй гаворыць: «Зямля, родная, трымай мяне крапчэй, дай мне жыццё, заступіся за мяне. Буйным віхрам нясецца вораг і хоча вырваць мяне з самымі карэннямі. Зямля, што мне рабіць?» Плача ён, як дзіця да маткі сваёй. І зямля тады гэтак адказвае яму: «Болей братства паміж сабой і меней страху. Міласць твая да мяне будзе ратункам тваім. Стой на сваім месцы адважна, і будзеш вечна жыць ва мне, як той лазовы куст, которого як бы не адсякалі, а ён усё разрастаецца». Тут устае цэлы край, як адзін чалавек, і ідзе на смерць, на мукі, на зямлю, за край свой родны, з вялікай і жалезнай страшнай адвагай. І сыціцца зямля крывёй чалавека, і сеецца касцьмі яго, дзе барознамі служаць курганы магільныя. Самае апошняе слово чалавека пры кананні: «Зямелька, матка родная, самы найдаражэйшы скарб свой, жыццё сваё аддаю табе». І чалавек адваёўвае зямлю сваю, жыццё сваё і край свой.